Уявіце сабе мультыплікацыйны фільм. Нават не мультыплікацыйны фільм сам па сабе, а працу мультыплікатар. Кожны мультыплікатар працуе не з адной карцінкай, а з раскадроўкай карцінак, дзе кожная карцінка малюецца як пэўны кадр. Але сам кадр, ён не плоскі, ён малюецца на некалькіх кальках, кожная з якіх празрыстая. І калі мы накладваем гэтыя калькі адна на адну, мы тады маем цэласную каляровую выяву, цэласны малюнак. Але з іншага боку мы можам раскласці гэтыя калькі паасобку і бачыць з аднаго боку вось гэтыя прамаляваныя асноўныя контуры, з іншага боку прамаляваныя цені, а потым асноўныя колеры і дадатковыя колеры. І мы можам чытаць гэта як разам, так і раскласці іх паасобку. І гэта уяўляе такую слаістую структуру маляванага анімацыйнага кадру. Вось палітыка ў пэўным сэнсе гэта таксама такая слаістая структура, якая ствараецца з розных планаў. І кожны з гэтых планах можна аналізаваць асобна. Можна глядзець на палітыку праз прызму культуры, альбо глядзець на палітыку праз прызму медыяў, глядзець на палітыку як на тое, у чым выражаецца функцыянаванне знакаў і сімваляў, альбо разглядаць палітыку як спецыфічны тып камунікацыі, ці, напрыклад, глядзець на палітыку як узаемадзеянне розных групаў, альбо паглядзець на інстытуцыйны бок палітыкі, як функцыянуюць такія буйныя інстытуты, як дзяржава, палітычныя партыі альбо парламент ці пэўныя структуры групаў інтарэсаў у палітыцы. Кожны з гэтых планаў будзе вельмі адасоблена, па-асобаму, па-асабліваму выяўляць тое, як выглядае гэтая палітыка. І мы можам кожны з іх, вось як гэтыя калькі у кадры мультыплікацыйнага фільму, раскладаць асобна і глядзець на палітыку не ў сукупнасці ўсяго, а праз асобны план альбо слой позірку на палітычнае. Так мы можам узяць суадносіны палітыкі і культуры ці вывернуць палітыку праз культуру. Культура ў гэтым сэнсе уяўляе сабой сукупнасць нормаў, абразцоў ці ідэалаў, якія рэгулююць нашае жыццё. Рэгулююць нашае жыццё ў самых розных аспектах. І ўсё, што мы робім, фактычна, гэта рэалізацыя пэўных норм культуры, дзе мы паводзім сябе так, як прадпісаная культурай. Нават наша мова – гэта тое, што зададзенае нашым разуменнем культуры, чаму мы навучыліся праз культуру. І культура, яна мінімізуе нашыя транзакцыйныя издержки, напрыклад, калі мы завем куды-небудзь нашага сябра, напрыклад, пайсці ў кавярню, мы не тлумачым ему, што такое кавярня, альбо што значыць папіць кавы. Гэта тое, што ўжо закладзенае нашым разуменнем культуры. І тое самае фактычна адбываецца і ў палітычным жыцці. Нормы культуры арганізуюць нашае палітычнае жыццё. Яны вызначаюць тое, што дапушчальна, напрыклад, альбо недапушчальна ў палітыцы. Некаторы час таму у нашых суседзяў у Эстоніі для палітыкаў было цалкам нармальна сесть нецвярозым за руль і паехаць на машыне. І нават калі палітыка спыняла патрульная служба і выяўляла, што ён нецвярозы, гэта не каштавала яму ягонай кар'еры. Ён мог прабачыцца і працягнуць сваю дзейнасць у якасці парламентарыя альбо міністра. Але зараз сітуацыя змянілася. Адбыўся пэўны зрух палітычнай культуры і разумення, і такія дзеянні сталі недапушчальнымі. Калі зараз такога публічнага палітыка зловіць на ўжыванне алкаголю за стырном, то ён, хутчэй за ўсё, згубіць сваё месца ў парламенце альбо на дзяржаўнай службе. Таксама палітычная культура вызначае паводзіны грамадзянаў і дамінуючы тып палітычнага ўдзелу людзей у палітыцы. У знакамітай працы Габрыэля Ауманда і Сіднея Вербы грамадзянская культура была пазначана некалькі тыпаў палітычнай культуры.
Першы такі тып гэта патрыархальная палітычная культура, заснаваная на традыцыйных нормах. Другі тып гэта культура падданства, дзе грамадзяне хутчэй перакладаюць вырашэнне самых розных задачаў на устойлівыя органы дзяржавы альбо тых суб'ектаў, якія маюць палітычныя ўлады, а не імкнуцца рабіць гэта самі. Трэці тып палітычнай культуры гэта актывісцкі тып культуры альбо культура ўдзелу. І тут грамадзяне выкарыстоўваюць усе магчымыя сродкі актыўнага ўдзелу ў палітыцы для таго, каб паўплываць на змены самастойна. Гэта яны могуць рабіць праз самыя розныя рэчы. Праз удзел у выбарах, альбо праз масавыя кампаніі, кампаніі адвакатавання ці нават наўпроставыя дэманстрацыі і мітынгі. Яшчэ адным планам, праз які мы можам разглядаць і глядзець на палітыку, аналізаваць яе, у тым ліку, з'яўляецца план камунікацый. Палітыка – гэта пэўны тып камунікацый. Як казаў французскі сацыёлог П'ер Бурдзье, улада – гэта улада намінацый. Той, хто можа даваць імёны пэўным рэчам альбо з'явам, ён кантралюе палітычнае жыццё, ён мае ўладу. Напрыклад, калі кіраўнік дзяржавы можа намінаваць кагосьці злачынцамі, альбо сказаць, што яны адшчапенцы альбо пятая калона. Такая намінацыя, калі яна паспяховая, яна фактычна легітымізуе магчымы гвалт альбо пераслед тых, хто намінаваны вось такім чынам. Мы таксама можам разглядаць палітыку праз прызму ўзаемадзеяння розных сацыяльных групаў, якія пераследуюць свае інтарэсы. І ўзаемадзеянне гэтых групаў альбо структура іх адносінаў, яна вызначае пэўны тып палітычнай сістэмы, які дамінуе ў той ці іншай краіне. Так, калі толькі некаторыя групы кантралююць палітычнае жыццё, толькі некаторыя групы ўплываюць на прыняцце палітычных рашэнняў, мы маем элітысцкія палітычныя сістэмы. Там ёсць эліта, у якую ўваходзяць толькі некаторыя групы, напрыклад, гэта могуць быць ваенныя альбо буйныя прамыслоўцы, альбо тыя людзі, якія атрымалі дзяржаўную ўладу і захапілі дзяржаўны апарат. У гэтых сістэмах большасць людзей адчужаная ад палітыкі, шматлікія групы з'яўляюцца ў адносінах да прыняцця рашэнняў маргіналізаванымі. Але ёсць і іншыя тыпы. Напрыклад, калі шматлікія групы, самыя розныя сацыяльныя групы, маюць доступ да прыняцця рашэнняў. Яны ўплываюць на гэтую палітыку і могуць рэалізоўваць праз камунікацыю адзін з адным свае інтарэсы, дамаўляючыся альбо вядучы пэўную палітычную барацьбу адзін з адным, тым не менш яны маюць магчымасць аказаць уплыў. Вось такая сістэма можа быць названа плюралістычнай палітычнай сістэмай альбо, як гэта назваў амерыканскі палітолог Роберт Даль, паліархіяй. І тут мы разглядзелі вось некалькі такіх планаў, але іх натуральна шмат. Я іх назваў больш. І далей мы таксама паглядзім на пэўныя зрэзы палітычнага жыцця, на пэўныя планы аналізу палітыкі і пабачым больш падрабязна, як функцыянуюць у гэтых планах структуры палітычнага.